Сям'ю з Менску асудзілі за здраду дзяржаве, кантрабанду зброі агулам на 37 гадоў. Мы пагаварылі з дачкой кінутых у турму Дмітрыя і Тацяны Корсакавых. Выбары ў Арменіі паказалі, што не такая страшная Расія, як яна сама сябе малюе, кажа палітычны аглядальнік Віталь Цыганкоў. Глядзіце з ім размову пра тое, як Пуцін не перайгрывае, а прайграе. Беларусы лічаць гісторыю Вялікага княства Літоўскага важнейшай, чым гісторыю Беларусі ў складзе расійскай імперыі. Гэта паказала новае даследаванне. Але не ўсё так проста. Гэтыя іншыя падзеі тыдня мы абмяркоўваем сёння ў выніковым выпуску «Піка свабоды». Мяне завуць Дмітрый Гурневіч. Сям'ю з Менску асудзілі за здраду дзяржаве і кантрабанду зброі. Менскі гарадскі суд 10 чэрвеня вынес прысуд сям'і. Тацяне Корсакавай 12 гадоў, яе мужу Дмітрыю Корсакаву 14, а таксама іх дачцэ Пелагеі Корсакавай. Яе пакаралі завочна 11 гадамі пазбаўлення волі. Прысудзілі таксама штраф у меры 50 000 рублёў. Пелагея удзельнічала ў пратэстах 2020 года ў Менску, а пасля была вымушана з'ехаць ва ўкраіну. Пасля поўнамаштабнага ўварвання яна стала валянтэркай і дапамагала ахвярам расійскіх абстрэлаў ва ўкраіне. У Кіеве яна і цяпер. Пра затрыманне бацькоў дзяўчына даведалася ў верасні мінулага году падчас тэлефоннай размовы з бацькамі. Яна розказала нам, як гэта було. Він подзвонив мені і сказав, що їх затримали. Мама в лікарні з інсультом, і потім був дуже поганий зв'язок. Передали слухавку якоїсь незрозумілої людині. Вона сказала так і так, що типу ваших батьків затримано, ваша мама в лікарні, тато типу в нас, ви маєте приїхати для того, щоб ми їх відпустили. Як потім я з'ясувала, мама не була в лікарні, це все була маніпуляція просто для того, щоб мене повернути додому. Їх дійсно затримали, але мама не була в лікарні, затримали їх просто з квартири, їх просто прийшли і забрали. В квартирі був обшук, тобто їх просто викрили. Ось, а щодо того, як я дізналась про суд, це вже більш по новинам, бо в мене, на жаль, немає зв'язку ні з ким з Білорусі. Я не можу дізнаватись цю інформацію і просто через там новини дізналася, що назначили суд, і от нещодавно дізналася, що був вже вирок. Мужа і жонку абвінавацілі ў здрадзе дзяржаве, незаконных дзеяннях у дачыненні да агнястрэльнай зброі, боепрыпасаў і выбуховых рэчываў, а таксама незаконнае перамяшчэнне праз мяжу атрутных рэчываў, агнястрэльнай зброі, боепрыпасаў, выбуховых рэчываў. Пелагею прызналі вінаватай у здрадзе дзяржавы. Прычым тут зброя, боепрыпасы. Вось што кажа сама Пелагея. Єдине, до чого можна прив'язатись, це те, що я в Україні знаходжусь зараз. Це головний, скажімо так, гачок, яким можна маніпулювати. Плюс я раніше ходила на протести, скажімо, вела активну протестантську діяльність. Щодо зброї, для мене це сюр. Для мене це смішні і абсурдні якісь звинувачення проти батьків, бо вже неодноразово казалось про те, що батьки працювали в садочку, я також працювала в цьому садочку, і про яку зброю може йти мова, коли це просто сонячки, а не люди. І для мене, коли я це все дізналась, для мене це просто було щось, це жахливо. Для мене це сюр в 21-му сторіччі, для мене це не зрозуміло, як взагалі, і в мене на голову це не налазить, що наскільки багато всього пришила. Чому так могло ще статись? Бо, звісно, ми спілкувалися з батьками. Мама була в контексті того, що відбувається в Україні, бо я тут, і я її донька, вона мене любить. І зрозуміло, що ми про щось спілкувалися, я могла скинути якісь відео їй того, що в нас відбувається, як там ракети російські прилітають по українським містам. Тобто, щось я могла їй скидати, і, можливо, через це вони могли просто якось це пов'язати. Ніякої зброї в моїх батьків бути і не може, бо це неймовірно добрі і щасливі люди, які, я не знаю, як це і чому це. Як це? Тому що я в Україні, от і все. Пелагея Корсакава сказала нам, што спрабуе знайсці адваката, які падасць апеляцыю на прысуд. Таксама яна спрабуе падаць імёны сваіх бацькоў у спісы на абмен.
Мы працягваем наше выданне. Вы глядзіце «Пік свабоды». З вами Дмітрий Гурневіч. Прарасійскія партыі пацярпелі паразу на парламенцкіх выбарах у Армении. Перамогу атрымала празаходняя партыя прэм'ера краіны Нікола Пашыняна. Ціск Расіі на Арменію быў успрыняты армянскім грамадствам як замах на суверэнітэт краіны. У выніку расійская атака магла дадаць партыі Пашыняна нават каля 20% галасоў. Яна замела каля 50% падтрымкі. І гэта пры тым, што Арменія лічыцца даволі русафільскай краінай. Чаму пляны Пуціна ўсё часцей церпяць фіяска? Пра гэта я сёння размаўляю з маім госцем, палітычным аглядальнікам Віталём Цыганковым. Прывітанне, Віталь. Прывітанне. Віталь, я зараз пералічу, што адбылося з боку Расіі. Гэта забарона на ўвоз армянскай прадукцыі, публічныя пагрозы перакрыць газ ці паўтарыць украінскі сцэнар, ботафермы, якія працавалі ў сацыяльных сетках, фэйкавыя сайты, залучэнне армянскай дыяспары ў Расійскай Федэрацыі. Чаму ў Расіі у выніку нічога так і не атрымалася з гэтымі выбарамі? Шмат версіяў, як самі зэтнікі, самыя, скажем, патрыятычныя расійскія блогеры, ці нават некаторыя палітычныя дзеячы, кажуць, што трэба было пачынаць раней, яшчэ з зімы, все гэтыя дзеянні, каб армянскі народ пачуў не проста пагрозы і нейкія рашэнні, якія ў будучым пагоршаць іхняе жыццё, а каб яны пагоршылі жыццё Арменіі, армян ужо зараз, і спалохаўшыся, армяне бы выбралі прарасійскія партыі. Здаецца, зноў Москва, якую многія лічаць такой грознай, такой, ведаеце, стратэгічна мудрай, такой хітрай, з такімі разгалінаванымі спецслужбамі, аналітычнымі службамі. Она зноў пралічылася. Это цяпер ужо прызнаюць тыя ж самыя патрыятычныя блогеры, якія, скажем, больш радыкальныя, чым сам Кремль. Яны прызнаюць паразу Кремля, паразу Москвы у гэтай сітуацыі з Арменіяй, прызнаюць, што все гэтыя пагрозы сапраўды згулялі наадварот. Армяне сапраўды падумалі, што гэта ўжо наступ, наезд, скажем так, не на Пашыняна, прэм'ер-міністра, а просто на всю Арменію, на яе права жыць, як яна сама пажадае, на яе права выбару, на яе фактычна суверэнітэт. Менавіта так было ўспрынята расійскае ўмешальніцтва, і то, што пад гэтым ўмешаннем і Пашынян, і яго каманда, яны сталі больш радыкальна праеўрапейскія за апошнія месяцы перад выбарамі. Калі пачатку яшчэ так пытанне радыкальна не стаяла пра праеўрапейскі выбар, то тут менавіта абапіраючыся на расійскі ўціск, як бы адштурхоўваючыся ад яго. И этот утиск дал, сила называется протидеяние равна силе деяния, так? И дал такие законы физики, якія Кремль заўсёды не ўлічвае. Гэты закон фізікі цікавы таксама і беларусам, ведаць чаму? Таму што Арменія, як ты напісаў у тэксце у сваіх сацыяльных сетках на Фейсбуку, яна такая самая прарасійская постсавецкая краіна пасля Беларусі, бадай. І там мы бачым, ёсць расійская база. У Беларусі няма расійскай базы, там ёсць расійскія аб'екты, а там цэлая ў Гюмры расійская база. І пры тым, што сапраўды Арменія невялічкая, она заўсёды спадзявалася неяк так на Маскву ў вырашэнні, напрыклад, канфлікту з Карабахам. Зараз гэта ўсё перавярнулася. Ці гэта можа быць таксама карысна Беларусі? І пытанне, як ты разумееш, чаму гэта ўсё перакулілася? Пераход ад русафільскай прарасійскай краіны да фактычна празаходняй. Трамп падтрымаў Пашыняна, Макрон падтрымаў Пашыняна, і ў выніку людзі падтрымалі Пашыняна. Не трэба, можа быць, такія занадта радыкальна аптымістычныя высновы рабіць. Мне нават в каментах пішуць людзі, беларусы, якія жывуць в Арменіі, што іх уражвае сапраўды ўзровень русафіліі армян, такой масавай чалавечай. І гэта тлумачыцца гісторыяй, бо Расія доўгі час была адзіным саюзнікам Арменіі на фоне таго, што суседзямі ў Арменіі было, найперш з Турцыяй, з Азербайджанам, скажем мякка, не вельмі добра. Але мы бачым, як все можа мяняцца дастаткова радыкальна, і калі зараз все-таки з Азербайджанам усталююцца нейкія мірна-нейтральныя адносіны, скажем так, пад эгідай і Еўрасаюза і Трампа, калі удасца наладзіць адносіны і з Турцыяй, гэта не раз ужо паўставала пытанне, няма тут нічога немагчымага, в прынцыпе, тады сапраўды настроі армян будуць мяняцца. Але зараз это такая першасная, даволі, скажем так, тактычная рэакцыя армян на
этот расійскі, скажем, ідэалагічны перш за ўсё і ўжо ў нейкіх дзеяннях наступ. Это просто крыўда, што Расія так паводзіць, она сапраўды забараняе там армянскія прадукты ўжо. Она што рабіла не раз, она рабіла это і да Малдовы, і да Грузіі. Мы памятаем, это іхнія звычайныя купляюць, а потым, калі з'яўляюцца палітычныя праблемы, раптам аб'яўляюць добрыя ім вядомыя і любімыя прадукты, аб'яўляюць нейкімі шкоднымі, што там што заўгодна мікробы завяліся і гэтак далей. Так што армяне разумеюць, што гэта все вельмі палітычна. І адпаведна, я кажу, зараз реакція, відаць, тактычная, за месяц-два не адбываецца такіх радыкальных пераменаў у скажем, у стаўленні. Але калі Расія будзе так працягваць, то яны будуць ісці даволі яснымі тэмпамі. Правильно, по-моему, вы сказали пачатку, што там сацыялогія была, што яшчэ пару месяцаў назад не набіраў Пашынян столькі. 30 было, а ён набрал 50. Таму што вот этот расійскі наступ дапамог яму набраць, што ўвогуле ўзнікаюць пытанні пра нейкую рацыянальнасць тых расійскіх паводзінаў, которые просто неяк па-заведзенаму не могуць больш мудра себе паводзіць, а вот паводзіць заўсёды так, пачынаюць пагражаць, пачынаюць вводзіць санкцыі і гэтак далей. А на твою думку, увогуле атрымаецца ў Арменіі, напрыклад, адысці ад гэтай прарасійскай палітыкі, якая, фактычна вымушана была праводзіць многія гады, стаць больш самастойнай? Вось абяцаюць ім і развяз, таксама беспошліну, нібыта гандаль. Амерыка дапамагае, хутчэй заяўляе пра інвестыцыі. Чаму бы не? Тут такая рэч, што самы крючок, які быў, трымал гэты той самы Нагорны Карабах. Арменія спадзявалася на Расію. Самыя ж крыўды вялікія Арменіі пачаліся пасля таго, як выніку гэтай кароткай вайны ў 23-м годзе у верасні. За некалькі дзён Карабах перайшоў ужо пад канчатковае валоданне Азербайджанам. И никто Армении не допомог. Ни Россия, ни Белоруссия, которые ее нібыта союзники по военному блоку АДКБ. Это же военный блок, повинен помогать союзникам. А Беларусь ввогуле давно с Азербайджаном намного лепшие адносіны мае, чем с Арменией. И до Пашыняна, и тем больше при Пашыняне, где уже они там сварацца фактично на кожнай магчымай гэтай сустрэчы постсоветских лидеров. Вось. Другая рэч, што там же няма все-таки агульнай межы, калі кажуць Беларусь, но вот у нас, на жаль, на ўсход ад Оршы не мора, там, не океана, там Россия, да? А у Армении няма агульнай межы з Россией. І гэта пры умовах, калі іншыя суседзі такія варожыя, гэта як бы недахоп, а калі то, што я казал, з іншымі суседзямі можа быць под ціскам, под уплывам того ж ЗША і Евразвяза, удастся наладить адносіны, я маю на увазе ціск ЗША, может быть, и на Азербайджан, маўляў, наладзьце адносіны з Арменіяй, мы вам за это что-нибудь добрае зробім, то чаму бы не? Гэты дрейф ад Расіі будзе працягвацца, я не бачу для яго ніякіх такіх радыкальных перашкодаў, паколькі, вот все гэтыя гістарычныя прычыны, калі нас успрымалі Расію як нейкага, скажем так, союзника, помощника в цяжкіх гістарычных ситуациях, яны адваліліся. Расія не дапамагла, Расія плюнула, а зараз ввогуле пачынае пагражаць. Калі вы нам цалкам не прыналежыце, то мы пачнем там, перастанем закупляць ваши товары. Хто ж будзе паважаць такога союзника пасля такіх слоў і дзеянняў? А што адбылося, на твою думку, з палітыкай Крамля, калі яна сапраўды на постсавецкай прасторы ўсё больш страчвае? У мяккую сілу Расіі увогуле не ўдаецца гуляць. Гэта што, згубленне нейкай чуйкі? Як ты тлумачыш? Что ж можно сказать? Мягкая сила – это больш складаны інтэлектуальны працэс, так? Яго трэба развіваць, яго трэба інтэлектуальна, культурна неяк падмацоўваць. Вось. А военные дзеянні, санкцыі, пагрозы – это больш проста. Тут трэба асабліва думаць не трэба. І, нейкі час яны думалі, што гэта, можа быць, працуе. Але бачым апошні, калі браць нават не чыста былыя краіны Савецкага Саюза, то паразы Расіі яны шырэй. Перш за ўсё, в гэтым годзе это, конечно, узгадваюцца Венгрія, Молдова, вось цяпер Арменія. Я уж не кажу про Украину, где яны, долгие гады яны как бы спалучалі спробу мягкой силы, так, да, культурной некой экспансии, экономичного, скажем так,
запрошения в свои, скажем, всех этой пророссийские структуры, получали с погрозами, но потом вот не вытрымали и почали с 2014 года агрессию, войну, и которая своего пика досягнула подчас широкомасштабного ворвания у 22 году. И большасці тых же самых пророссийских патриотов и радуюцца, что так и трэба было, давно трэба. І зараз не тільки про Україну, а про любые інші країни сусідні, вони кажуть, нефіг з ними церемоніться, цацкаться. Ну, така вот у їх психологія, така їх політична культура, яка ґрунтується на, що ж тут ховати, на стагоддях такой відповідної політичної культури Російської імперії. Не вміють вони в м'яку силу. А які гэта сігнал дае Беларусі? У тым сэнсе, што калі Беларусь захоча зменшыць сваю залежнасць ад Расіі, атрымаецца, што мяккай сілай Расія ўжо не будзе яе прыцягваць, бо каша яна не ўмее, развучылася, і гэта нас прыводзіць зноў да высновы, што Беларусь без вайны або без ніякіх стратаў ад Расіі не здолее аддзяліцца. Ну, чаму? Зусім ні адно з другого не абавязкова так вынікае. Ну, аддзяліцца Беларусь можа, калі Расія настолько аслабне, што яна жорсткую сілу не зможа прыводзіць па нейкіх прычынах, ці міжнародная сітуацыя не дасць, дастатковыя сілы будуць у свеце падтрымліваць Беларусь, у Расіі будзе недастаткова сваіх сілаў, каб радыкальна у Беларусь вмешацца в той самы час Х, калі гэта паўстане пытанне. Іншая справа, тут галоўнае, наколькі беларусы в сваёй масе хочуць быць аддзеленымі ад Расіі в сэнсе геапалітычным, стратэгічным, вступіць пры еўрапейскія структуры, хаця бы эканамічныя, а можа і ваенныя. Здаецца, зараз на сёння гэта сітуацыя дастаткова скептычная і больш важная, чым нават нейкая пагроза з боку России. Мы в умовах погрозы незалежности живем с 91-го года. Да? Як только незалежность была атрымана, як колькі живу, столькі на гэтай тэмы разважаем. І гэта, на жаль, не так іранічна, як я гэта зараз скажу. Да? Гэта тэма, на жаль, сур'ёзная, што пагроза незалежнасці існуе, але все-таки іронія тут в тым, што она не існуе фармальнай нейкай незалежнасці. Ніхто нават на сёння Расія не збіраецца, няма ў ёй гэта патрэбы, сэнсу анексировать цалкам Беларусь, захопліваць, пазбаўляць ее членства в ОАН, ее чырвона-зелёнага сцяга і ее кіраўніка Лукашенко. Праблема ў тым, што ступень залежнасці ад Расіі за апошнія гады павялічылася радыкальна і геапалітычнай, і ваеннай, і эканамічнай. Вось. Ну і Расія, дарэчы, спрабуе, можа, апошняя дзяржава, дзе яна спрабуе мягкую сілу в Беларусі. Маецца на ўвазе все гэтыя дзеянні Россотрудничества, все гэтыя рускія дамы, все гэта змаганне супраць беларускай культуры, якое робіць альбо, в некаторых выпадках афіцыйныя расійскія структуры, а в некаторых выпадках все гэтыя умоўныя бондаревы і мерсаналіевы, так званыя блогеркі, блогеры, за якімі безумоўно стаяць расійскія структуры, іх не арыштоўваюць только таму, што за імі стаіць расійская амбасада. Так што яны спрабуюць, яны рашаюць, што трэба, пакуль да Беларусі жорсткага варыянта няма неабходнасці ніякай прымяняць, трэба умець тут развіваць гэтую мяккую сілу, перабудоўваць беларусаў на прарасійскіх, каб яны любілі расійскую гісторыю, прарасійскую культуру. Неяк, ведаеце, не вельмі мне падаецца, што іх это так моцна атрымліваецца. Розная ёсць сацыялогія, вы далей в праграме будете про это гаварыць. І, во всяком разе, ёсць абсалютная каштоўнасць суверэнітэта беларускага. Гэта тут, в прынцыпе, расейцы, можа, не выступаюць. І ёсць абсалютна любоў да беларускай гісторыі, да то, что за 30 годов она все-таки вывучалась в школах, и хотя б шли змаганні там за розныя версіі, але она больш-менш аб'ектыўна в тыя пакаленні, якія вось пад часу незалежнасці вывучаюць в школе гісторыю і беларускую культуру, яна там ёсць, асабліва гісторыя, можа быць, культура меншай ступені, і ёсць абсалютнае жаданне сваёй ідэнтычнасці, сваёй адрознасці, што паказваюць тыя ж маштабныя дыскусіі вакол расейцаў, якія прыязджаюць у Беларусь, у Менск, і беларусы все прарасійскія, ці пранезалежніцкія, ці празаходнія, бачаць, наколькі мы ад іх адрозніваемся. Сапраўды, мы пра гэтае пытанне, пра беларускую ідэнтычнасць будзем праз пару хвілін гаварыць з гісторыкам Цімохам Акудовічам, а пакуль я вялікі дзякую
Віталію Цыганкову, палітычнаму аглядальніку. І мы працягваем наше выданне. Сілавікі ў розных абласцях Беларусі правялі ўжо больш за 60 ператрусаў у справе Еўрапейскага гуманітарнага універсітэту, які дзейнічае ў Вільні. Як адзначаюць праваабаронцы, сілавікі распачалі крымінальную справу за аплату навучання, пачынаючы з 16-го году. З обшукамі прыходзяць да выпускнікоў, студэнтаў і іншых датычных да універсітэту людзей, а таксама іхных сваякоў. Да людзей прыходзяць нават на працу, а некаторым тэлефануюць і просяць прыйсці на размову. 14 красавіка стала вядома, што 100 студэнтаў пакінулі Еўрапейскі гуманітарны універсітэт пасля прызнання яго ў Беларусі экстрэмісцкім. Пры гэтым ЭГУ пацвердзіў, што будзе праводзіць уступную кампанію, аднак не плануе спецыяльных інфармацыйных захадаў для беларускіх абітурыентаў у сітуацыі пагрозы ад уладаў Беларусі. Як паўплываў экстрэмісцкі статус на жыццё студэнтаў? Пра гэта нам расказала студэнтка ЭГУ Кацярына Васілёнак, якая вучыцца на магістра права. Студенты на самом деле были в достаточно большой панике еще в сентябре, когда получили новости о том, что ЕГУ могут признать экстремистской организацией, но 14 апреля, когда стало известно, что ЕГУ уже признан, студенты очень испугались. Многие начали задавать вопросы о том, стоит ли отчисляться, что будет с ними, с их родителями. Особенно мне, как студентке, которая уже заканчивает, и моей группе, которая уже заканчивает, стал вопрос о том, заканчивать ли университет, получать ли диплом ЕГУ, и как вообще как этим дипломом потом воспользоваться тем, кто в Беларусь ездит. А што робіць сам універсітэт, якія дзеянні прадпрымае ў сувязі са статусам экстрэміста? Пра гэта таксама працягвае Кацярына Васілёнак. Ну, смотрите, к ЕГУ на самом деле достаточно много вопросов по их реакции на признание его экстремистским, потому что еще в момент сентября, когда было известно, что дело передано в суд для принятия этого решения, ЕГУ, он, конечно, делал рассылки среди студентов, но, на мой взгляд, эти рассылки были недостаточными, потому что, например, одной из рекомендаций ЕГУ было на границе, при переходе границы, сообщать белорусским пограничникам о том, что они являются студентом ЕГУ. Я являюсь студенткой права, международного права и права Евросоюза, поэтому мне, как человеку, который сталкивался с экстремистским законодательством Беларуси, абсолютно понятно, что этого делать было нельзя, как минимум до момента, пока у вас напрямую не спрашивают об этом. Вот. Также, что касается признания соцсетей ЕГУ экстремистскими в августе предыдущего года, ЕГУ не сделал публичной коммуникации об этом. ЕГУ сделал рассылку, за что ему, конечно, большое спасибо, но дело в том, что у выпускников отключают почту, как и во всех университетах, поэтому данная рассылка не ушла, скорее всего, к выпускникам и не ушла, скорее всего, к абитуриентам. Вот. Если мы посмотрим социальные сети, которые были экстремистскими, там не было, к сожалению, постов о том, что эти сети признаны экстремистскими. Но сейчас, на момент 12 июня, все еще не было встреч с юристами, все еще не было вот этих консультаций общих. То есть ЕГУ предоставляет их индивидуально, но в общем и целом студенты все-таки еще ощущают вот эту вот небезопасность в свой адрес. Але ці існуе нейкі эфектыўны спосаб абараніць студэнтаў, чаго б чакалі яны самі? Працягвае Кацярына Васілёнак. В первую очередь мне бы хотелось, чтобы ЕГУ понимал масштаб происходящего и понимал, что в первую очередь нужно спасать студентов. В первую очередь нужно спасать тех людей, которые находятся в Беларуси, потому что это уже не вопрос имиджа университета, это не вопрос того, сколько студентов поступит на новый учебный год, это вопрос безопасности и свободы людей в Беларуси. Что касается того, что можно предпринять в этой ситуации, на мой взгляд, за 2 месяца можно было бы устроить встречу хотя бы с действующими юристами, которые свою деятельность осуществляют в рамках экстремистского законодательства Республики Беларусь, то есть работают с этими кейсами и могут ответить на вопросы студентов. Это как минимум можно было сделать за это время.
Сама Кацярына плануе завяршыць адукацыю ў еўрапейскім гуманітарным універсітэце. Гэта не першы яе экстрэмісцкі статус, таму чарговы нічога не змяняе. А я нагадаю, што заснаваны ў 92-м годзе еўрапейскі гуманітарны універсітэт пасля закрыцця ў Менску з 2006 года працуе ў Вільні і застаецца адным з ключавых адукацыйных цэнтраў для беларускіх студэнтаў. Гэта Пік Свабода, з вамі Дмітрий Гурневіч. Нагадаю, калі ласка, падпісвайцеся на наш канал, пішыце каментары, таксама стаўце падабайкі. Дзякуючы гэтаму наша відэа змогуць пабачыць як мага больш беларусаў. Беларусы лічаць мінулае ў Вялікім княстве літоўскім важнейшым за расійскую імперыю для сваёй ідэнтычнасці. 32% згадваюць спадчыну ВКЛ, а 23% гісторыю ў складзе расійскай імперыі. Але пры гэтым амаль палова беларусаў, 45%, бачаць сябе часткай агульнай з Расіяй прасторы. Еўрапейцамі сябе бачаць 35% беларусаў. Гэта вынікі даследавання Світа інстытут пра беларускую ідэнтычнасць у 2026 годзе. Разам з гісторыкам Тимофеем Акудовічам мы будзем разбірацца, кім жа сябе бачаць беларусы і куды хочуць ісці. Прывітанне, Тимох. Прывітанне, Дмітрий. Беларусы часцей называюць важнай для сваёй ідэнтычнасці спадчыну ВКЛ, чым расійскай імперыі. Ці азначае гэта, што гэта ўжо такая гістарычная перамога нацыянальнага наратыву, яна ўжо адбылася? Ну, у пэўным сэнсе, напэўна, так. Все-таки 30 гадоў незалежнасці, і было б дзіўна лічыць расійскую імперыю асновай сваёй ідэнтычнасці. Вось, ВКЛ выглядае тут значна лагічней. Іншае пытанне, што прызнанне ВКЛ базавай нейкай залатым стагоддзям не адмаўляе магчымасці схільнасцяў да рускага міру на самой справе. В нейкіх сітуацыях. Ёсць жа уяўленне пра ВКЛ як пра чыста славянскую дзяржаву. І таму я думаю, што гэта разуменне не замінае вось гэтым прарасійскай частцы успрымаць Беларусь як частку расійскага свету і ў той жа час успрымаць ВКЛ як несумненна важную частку тутэйшай гісторыі. Гэта такі парадокс, таму што з аднаго боку 38 лічыць гісторыю ВКЛ як бы больш бліжэйшай да сябе, чым расійскую імперыю, але пры гэтым людзі лічаць сябе вельмі моцна звязанымі з Расіяй, што гэта такая адзіная прастора, называецца рускі свет, ці што. Чаму так адбываецца і як гэта можна сумяшчаць? Ці гэта не нейкая паталогія? Мне падаецца, што гэта даследаванне паказвае, што беларусам важны касмапалітызм, то бок адкрытасць, неканфліктнасць, і так як зараз больш расійскі наратыў унутры Беларусі, скажам так, мае больш сілаў, то пэўная і схільнасць да яго. Трэба разумець, што гэта штогадовае даследаванне, так? І яно, самі аўтары пішуць, што яно грунтуецца збольшага на пытанні гарадскога насельніцтва. Трэба разумець, што там ёсць пэўная разбежка дадзеных. І мне падаецца, што беларусам важна бесканфліктнасць. Вось тое, што добра паказвае гэта даследаванне і папярэдняе штогадовае, што беларусам важна адсутнасць канфліктаў. Так, еўрапейскасць у гэтых даследаваннях успрымаецца як не як палітычная заява, а як хутчэй маральная, так, прыналежнасць проста да развітай цывілізацыі, і там нават расійскія кажуць, што Беларусь это еўрапейская краіна. Беларусам важна прыналежнасць да нейкага славянскага поля вялікага, прычым зноўку без ідэалагічна. Вот падавалася, куды ўжо без ідэалогіі ў сучасныя разборкі славянаў. Так, і гэту вайну і все такое. Не, у беларусаў гэта славяне, тры народа. А што, на твою думку, значыць прарасійскасць у беларускім выкананні? Гэта ж не далучэнне да Расіі, бо мы ведаем, па пытаннях абсалютна ўсіх это 1-2% хацелі далучыцца да Расіі. Вось я думаю, што гэта проста прыналежнасць да вялікага... Па-першае, там добра бачна, што беларусам не то, што важна, але тое, што яны першыя называюць пра Беларусь, спрабуючы абагуліць, это пра славянства. Так, гавораць славяне. Пры гэтым гэта зноўку не палітычная катэгорыя. Так, вось для расейцаў Еўропа гэта палітычная катэгорыя. Там геі і разврат. Славяне гэта палітычная катэгорыя, бо яны славяне, якія мусяць падпарткаваць усіх астатніх славян. А для беларусаў і тое не палітычная катэгорыя. Як выглядае з даследавання. Гэта такое, хутчэй проста адзнака рэальнасці. І вось
пророссийскость – это просто знак реальности, что мы живем у свете расійскамоўным, у свете, где великий уплыв России, там можно гандляваць, ну и вот как бы такая прагматычная, напэўна, пророссийскость. Мне падаецца, что вот такая неідэалагічнасць і прагматычнасць – гэта знак усіх катэгорый, якія там беларусы. Прытым сацыёлагі кажуць, што там з дамінаваннем вялікай групы так званых абыякавых. Хто, на твою думку, гэтыя людзі? Гэта нейкія людзі без ідэнтычнасці ці людзі, якія яшчэ не зрабілі канчатковы выбар? Ну, у любом грамадстве, напэўна, ёсць абыякавыя людзі. Просто што ў іншых грамадствах яны крыху, напэўна, больш хаваюцца ў тым сэнсе, што ў іншых грамадствах быць абыякавым, казаць, што я ўвогуле ні во што не веру, нічого не цікава, гэта не дуже комфортная пазіцыя. Вось, а ў Беларусі это самая комфортная пазіцыя. Так казаць, што, ну, у цяперашніх умовах, так казаць, што ты абыякавы, гэта найбольш бяспечна, таму гэта група немалая досыць. І таму яна сябе досыць ярка пазіцыянуе, якую група, якая нічога не трэба, якую нічога не цікавіць. Я думаю, што так. І вось ці можна казаць, што вось беларуская нацыянальная ідэя сёння, грунтуючыся на выніках гэтага даследавання, гэта у пэўным сэнсе ўжо не пра беларускую мову, не пра беларускую культуру, тое, што было, напрыклад, на пачатку 90-х годоў, што гэта нейкі гібрыд, і калі так, то што гэта за гібрыд, як ён выглядае, і што значыць сёння быць увогуле беларусам? Ну, мне падаецца, што разуменне беларусаў не толькі праз мову, гэта зараз важная тэндэнцыя, якую мы спрабуем усвядоміць і асэнсаваць у тым ліку ў замежжы. Так? Или ў Беларусі, я думаю, гэтыя працэсы ідуць. Разуменне таго, што там беларуская мова важная, але што яшчэ, гэта важнае пытанне. І ў Беларусі ім так ці інакш таксама задаюцца. Там, напрыклад, самая вялікая катэгорыя на сённяшні дзень у гэтым даследаванні гэта савецкія людзі. І яна вырасла з 24 года на 10% у параўнанні з гэтым катэгорыяй тых, хто фармуецца. Вось. І тут пытанне, хто такія савецкія людзі, напрыклад, цяпер. Так? Гэта відавочна не цалкам прарасійскія, бо яны адрозніваюцца ад прарасійскай катэгорыі. Вось. Гэта людзі, ну і гэта зноў пра прагматычнасць, напэўна. Што цікава, у даследаванні няма нейкай пралукашэнкаўскай пазіцыі. Так? Вот ёсць свядомая, то бок заходняя, ёсць самая там расійская, а вот пра лукашэнкаўскай няма. І вось дзе гэтыя людзі хаваюцца? І мне падаецца, што яны хаваюцца ў гэтым поле савецкіх і абыякавых, і гэта пазіцыя прагматычнасці, без ідэалагічнасці. І ў гэтай пазіцыі мова гэта таксама яна добрая, калі не ідэалагічная. Так? Калі гаворыш, не гаворыш. Хаці, то так і гаварыць. І вось у гэтым прасякнута, мне падаецца зараз, гледзячы па даследаванні, гэта моцна прасякнутая цэнтр грамадства. Таму так, важным становіцца не толькі мова, а становіцца яшчэ і разуменне сябе як чыстых, акуратных, делікатных, працалюбівых, вызначэнне сябе неідэалагічнымі характарыстыкамі. У нас днямі быў госцем Канстанцін Нестаровіч, адзін з аўтараў гэтага даследавання, сацыёлаг. І ён казаў, і ў прынцыпе само даследаванне паказвае, што Беларусь як бы працягваюць канкураваць два такія лагеры. Ну, умоўна назовем іх бел-чырвона-белы, чырвона-зялёны, калі кажам пра ідэнтычнасці. На твою думку, якая з іх сёння мае лепшыя перспектывы на доўгай дыстанцыі? Я б, напэўна, сказаў, што як ідэалогіі, па шчырасці цяжка сказаць, но з аднаго боку у бел-чырвона-белых большы сацыяльны актыў, у нас большая самастойнасць у дзеяннях, так? Нас выпхнулі за мяжу, мы тут арганізоўваемся. Вось. Чырвона-зялёныя, яны самі не разумеюць, яны круцяцца вакол адной асобы, і па-за межамі гэтага неясна, ці ўмеюць хоць што-небудзь. І гэта, мне падаецца, тое, што над імі вісіць дамоклавым мячом, незразумеласці, яны могуць быць самадастатковыя, ці ў іх ёсць, у прынцыпе, ідэалогія апроч гаспадара.
Вось. Таму з гэтай пазіцыі, ну, нібыта у чорна-белых перспектыву болей. Вось. З іншага боку, ну, працэсы ж нейкія ідуць унутры Беларусі, і там расце новае пакаленне, якое можа прыдумае нейкі новы сэнс для чырвона-зялёных, так, па-за межамі Драздоў. Хто яго ведае, як нам павернуць. І калі мы кажам пра перспектыву, гэта ўжо апошняе пытанне, ну калі сітуацыя ў Беларусі зменіцца, яна па-любому ж калісьці зменіцца. І вось гэтыя два лагеры умоўны, там бел, чырвона-белы, чырвона-зялёны. Як на твою думку яны могуць прыйсці да некай супольнай кропкі? Што іх можа аб'яднаць у гэтай краіне, каб яны не варгавалі паміж сабой і каб ніхто з іх ніколі не выкарыстоўваў, што можа быць апірышчам або фундаментам? Да, мне падаецца, у нас і было такое апірышча там до 2020 года, покуль не вымешаліся вот амбіцыі, страх, дакладней, аднаго канкрэтнага чалавека згубіць уладу. Мне падаецца, было разуменне. Зноўку тое ж самае разуменне Беларусі як адкрытай для ўсіх краіны там вельмі важна, з народам, які любіць працаваць, які добразычлівы і максімальна камунікабельны, крыху закрыты, але не канфліктны. Я думаю, што гэта рэч, які вельмі важны ўсім беларусам. Зараз мы можам дакладна сказаць у розных частках свету. І гэта тое, што аб'ядноўвае. Але ці не будзе так, што з гэтай масы людзей, которая мае апірышча толькі ў нейкіх этычных момантах, як ты сказаў, можна зрабіць з гэтай формай што заўгодна. Калі няма, умоўна кажучы, некага добрага і якаснага нацыяналізму, або інакш это назваць некага там патрыятызму. Ну, відавочна, ёсць такая рызыка. Ну, над беларусамі эта рызыка вісіць даўным-даўно. І пастаянна мы з гэтым сутыкаемся, што адсутнасць зразумелага стрыжня ідэалагічнага альбо некалькі гэтых стрыжняў прыводзіць да пастаяннага расцярушвання тутэйшай дзяржаўнасці, можна нават так сказаць, і ў тым ліку ідэнтычнасці. Это наша вечная праблема. Таму, канешне, могуць. Но іншае пытанне, што у ўсіх недахопах мы, напэўна, нейкі набор і такіх ідэнтычнасных маркераў нацыянальных за апошнія 30 год, ну, больш чым 30 год, такі выбудавалі. Там Колас, Купала, Быкаў, любыя дранікі і так далей. Все-таки ёсць нейкі набор рэчаў, якія важныя для ўсіх беларусаў, якія аб'ядноўваюць, і ёсць шанец вакол іх сабрацца. У нас, напэўна, упершыню ёсць шанец сабрацца вакол нейкага агульнага набыту. Пра новае даследаванне аб ідэнтычнасці беларусаў я гаварыў з гісторыкам Цімафеем Акудовічым. Дзякуй вялікі, Цімафей. Дзякуй. Мы працягваем нашае выданне. Будзьце разам з намі. Апошнімі днямі тысячы людзей у сацыяльных сетках дзякавалі Максу Каржу за перавод грошай, заробленых на канцэрце ў Стамбуле для ўкраінскай арміі. Але гэта толькі жарт. Інфармацыя пра падтрымку непраўдзівая. Прынамсі, публічна такога нічога не вядома. Хаця некаторыя допісы гучаць надзвычай сур'ёзна і пераканаўча, а часам нават суправаджаюцца згенераванымі фотаздымкамі. Усё гэта ператварылася ў масавы флэшмоб. Да яго ўжо падключыліся і беларусы, не толькі ўкраінцы, якія пішуць, што Макс Корж падтрымаў розныя замежныя ініцыятывы беларусаў за мяжой. Гэты саркастычны флэшмоб узнік не на пустым месцы, пачынаючы з масавых пратэстаў у 2020 годзе ў Беларусі. Макса Каржа часта крытыкуюць за недастатковую выразную пазіцыю наконт як беларускіх падзеяў, так і вайны ва ўкраіне. Мы спыталіся у музычнага журналіста і аўтара Міністэрства сепультуры, гэта такі канал на Ютубе, Александра Чарнуху, ці павесяліў яго гэты флэшмоб. Я не лічу гэты флэшмоб забаўным. Ён проста ёсць. Некага жарту гэтым не адчуваецца, нейкай злосці там шмат. Вось, злосць для мяне не заўсёды вытлумачальная, таму што Корж быў, застаецца незалежным артыстам, якога натуральна хочуць перацягнуць на свой бок, і каб ён акрэсліў сваю пазіцыю так, як і патрэбна тым, хто гэта робіць.
Не ўсе артысты, не ўсе людзі гатовыя гэтага рабіць, гэта іх права. Тым больш, што Корж займае акрэслена антываенную пазіцыю і на кожным канцэрце гэта кажа. Калі камусьці недастаткова фразы «Останови вайну», ну, гэта іх праблема, мне падаецца. Яшчэ 24 лютага 22 году спявак адназначна судзіў паўнамаштабнае ўварванне Расіі ва ўкраіну. І ўкраінцы, якія наведваюць яго канцэрты, ведаюць пра гэта, памятаюць і ўдзячныя за гэта музыку. Тады чаму гэта задавальняе не ўсіх? Ну, зноў жа, я ўжо казаў, што не хапае акурат акрэсленай пазіцыі. Ну, маўляў, Пуцін, злачынец і все такое. То бок, трэба называць імёны, прозвішчы, асуджаць Расію і гэтак далей. Вось. Ён гэтага не робіць. Я не могу залезть яму ў галаву і прачытаць, чаму ён гэтага не робіць. Нехта у фразе «Останови вайну» бачыць акурат расійскія наратывы. Тут я не настолькі моцны культуролог, ідэолог ці нешта такое, каб разглядзець за гэтым акурат расійскія наратывы. Для мяне гэта проста агульначалавечы наратыў, агульначалавечая фраза «Останови вайну». Яна можа быць адрасавана як і кожнаму з наведвальнікаў канцэрта Каржа, каб проста яны зразумелі, што ваяваць гэта дрэнна, не бралі ў рукі зброю, каб сябравалі паміж сабой. Гэта, мне падаецца, ўжо шмат у гэтых абставінах, калі мы проста патынаем у нянавісці, і, натуральна, гэта проста месседж у нейкія будучыя пакаленні. Наколькі гэта эфектыўна, я таксама судзіць не бяруся, таму што, ну, гэта не мая справа. Макса Каржа папракаюць таксама ў тым, што ён на сваіх канцэртах адраджае новы Савецкі Саюз, калі людзі пад сцягамі былых рэспублік супольна бавяцца і размаўляюць на адной мове. Гучаць нават абвінавачанні, што ён такім чынам размывае ідэнтычнасці. Александр Чарнуха з гэтым не пагаджаецца. Ну, мне здаецца, гэта вельмі смешным, таму што, калі б ён хацеў размыць гэтую ідэнтычнасць, ён бы, напэўна, для сваіх фанатаў распрацаваў нейкі агульны сцяг, пад якім яны б усе разам там скакалі на яго канцэртах, вось, і не прыносілі сцягі сваіх краін. Вось тады мы размаўлялі пра размыццё ідэнтычнасці. Так, гэта проста, мне падаецца, гаворка пра акурат нейкае сяброўства паміж дзяржавамі. Магчымае, но цяпер я ўпэўнены, што немагчымае, але ён прыкладае нейкія намаганні, каб гэта здарылася ў будучыні. Ці ёсць у гэтым нешта дрэннае? На мой погляд, не. Натуральна, зараз мы ў вельмі складанай сітуацыі, калі, ну, гэтае сяброўства проста выглядае нейкім утапічным, але, ну, калі ён нешта зробіць для таго, каб у будучыні гэта адбылося, і каб людзі проста зразумелі, ты такі ж, як я не вышэй за цябе, таму што я вот пад гэтым сцягам, а ты не вышэй за мяне, таму што вось ты пад гэтым сцягам. Гэта ўжо супер класная гісторыя будзе. Гэта быў Александр Чарнуха, музычны журналіст і аўтар ютуб-каналу Міністэрства сепультуры. Калі б усе навіны пра Макса Каржа ў сацсетках былі праўдай, беларусу ўжо можна было б прэтэндаваць галоўнага мецэната ўсходняй Еўропы, але пакуль гэта толькі жарт. З вами быў Дмітрий Гурневіч. Дзякую, што вы былі разам з намі. Бывайце і заставайцеся са свабодай.